Выявить кучава-дожджавыя аблокі, ліўневыя градавыя чагі, спрагназаваць навальніцы, шквалы, а таксама павялічыць дакладнасць штармавых папярэджанняў. З гэтымі задачамі доплераўскі метэарадыёлакатар спраўляецца паспяхова, а галоўнае хутка. Пра зоны хмарных утварэнняў і інтэнсіўных ападкаў цяпер можна даведацца ў рэжыме рэальнага часу. Вся область просматривается, мы видим, какие явления происходят в целом в атмосфере. Можем предупреждать ураганы. Соответственно, это если касается сельского хозяйства, промышленности, если предприятие, любой человек предупрежден, что идет гроза или какой-то ураган, соответственно, потери будут совсем другие. Брэсцкі метэалакатар пяты ў краіне. Да гэтага ў Беларусі яны ўведзены ў Мінску, Гомелі, Віцебску і Гродна. Сёння чарга Брэста. Стварэнне такой сеткі радыёлакацыйных назіранняў у аэрапартах забяспечыць ва ўсей рэспубліцы якасны прагноз небяспечных умоў надвор'я. Гэта асабліва важна для нашай грамадзянскай і ваеннай авіяцыі і, канешне, для народнай гаспадаркі. Это уровень очень высокий оборудования, потому что оно совместимо с европейскими образцами. И мы, завершив вот эту сеть, по сути дела, вошли в единую сеть с трансграничными нашими государствами и можем обмениваться теперь информацией и можем помогать и подсказывать друг другу, когда вот эти воздушные потоки, перемещаясь, создают там определенные проблемы. Это, я считаю, так большая достаточно работа проведена, потому что впервые за последние 30 лет вот такой проект реализован в стране. Інфармацыя ад радыёлакатара паступае аўтаматычна з інтэрвалам 10 хвілін. Гэта дазваляе сіноптыку аператыўна ацаніць метэорологічную обстановку. Информация раньше поступала каждые 3 часа, а когда грозовой период, то есть каждое там можно было полчаса информацию запрашивать, то сейчас вне зависимости всегда информация будет поступать каждые 10 минут. Вот, что стало удобным для синоптика, не пропустить, к примеру, то или иное опасное явление, заблаговременно его составить. Кошт метэарадыёлакатара парадка 5 мільёнаў рублёў. Таксама до конца года ў Беларусі плануецца адкрыццё 15 аўтаматычных метэаралагічных станцый, якія дазволяць павялічыць якасць прагнозу надвор'я. Некалькі такіх з'явяцца і ў Брэсцкай вобласці. Анастасія Цыкунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія Брэст.